Прывітанне, сябры! Вы на канале Дыхай вольна, з вами Марына Нікандрана і рубрика «Правы па-беларуску». Мяркуеце, што вас незаконна звольнілі і не ведаеце, што рабіць? У гэтым відэа мы пагутарым пра працоўныя спрэчкі, а дакладна аднаўленне на працы. Важна, каб як мага больш людзей паглядзела гэтае відэа. Калі ласка, падтрымайце нашу працу, пастаўце падабайкі і падпішыцеся на канал. Першае, з чаго варта пачынаць, гэта тэрмін. Яго не варта зацягваць. Калі вы не згодны са звальненнем, у вас ёсць 1 месяц, каб звярнуцца з іскам у суд. Такім чынам, якое ж звальненне лічыцца незаконным? Першае. Калі працоўніка звольнілі, пакуль ён знаходзіўся на бальнічным ці ў адпачынку. Другое. Наймальнік несвоечасова абвесціў пра спыненне працоўнай дамовы. Трэцяе. Звальненне адбылося па ініцыятыве наймальніка з парушэннем або без дастатковых падставаў. Чацвёртае. Калі працаўніка прымусілі напісаць заяву на звальненне па дамове бакоў і маюцца пацверджанне гэтага прымусу. Гэты спіс не з'яўляецца вычарпальным. Калі ў вас узнікаюць пытанні аб парушэнні вашых працоўных правоў, абавязкова звяртайцеся па юрыдычную дапамогу. Хачу адзначыць, што калі вас прымушаюць напісаць заяву на звальненне, не пагаджайцеся, бо без вашай згоды звольніць вас цяжэй. Калі не можаце адмовіцца ад напісання заявы, абавязкова фіксуйце дзеянне наймальніка, каб у вас былі доказы, што вас прымусілі. Такім чынам, калі вас незаконна звольнілі, вы маеце права звярнуцца ў суд з іскам, а таксама з патрабаваннем выплаціць сярэдні заробак за час вашай адсутнасці на працы, кампенсацыі маральнай шкоды ды іншых выплатаў. З іскам ад аднаўлення на працы вам неабходна звярнуцца ў раённы суд па месцы знаходжання наймальніка. Іск вы можете напісаць самі або звярнуцца да адваката за дапамогай. Прычым, калі вы аплачваеце юрыдычныя паслугі, у іску вы можете запрасіць іх кампенсацыю. Дзяржпошліну пры гэтым аплачваць вы не будзеце. У судзе дакладна і лаканічна выкладайце сваю пазіцыю. У абгрунтаванні заўсёды прадстаўляйце доказы, адпаведныя дакументы і запісы. Вынік справы можа быць наступным. Першае. Вы з наймальнікам дамовіцеся пра міравое пагадненне. Бо часта работнік звяртаецца ў суд уже не з мэтай працягнуць працу, а змяніць падставу звальнення і атрымаць грашовую кампенсацыю. Другое. Калі суд палічыць немагчымым ці немэтазгодным аднаўленне на працы, з вашай згоды ён мае права абавязаць наймальніка выплаціць вам сярэднямесячны заробак у 10-разовым памеры. Трэцяе. Суд можа адхіліць ваш іск. Тады вы мусіце звярнуцца з абскарджаннем у вышэйшую інстанцыю. Чацвёртае. Суд можа вынесці рашэнне аб аднаўленні на працы. Цяпер аб самой працэдуры абнаўлення. Калі рашэнне суда вынесенае на вашу карысць, яно з'яўляецца неадкладным для выканання працадаўцам. Наймальнік абавязаны выдаць адпаведны загад і азнаёміць вас з ім пад подпіс, зрабіць адмену запісу аб звальненні ў вашай працоўнай кніжцы, дапусціць вас да працы на той жа пасадзе і з ранейшымі умовамі працы, якія былі да звальнення, выплаціць памер сярэдняга заробку за час вымушанага прагулу і, калі гэта ёсць у рашэнні, выплаціць кампенсацыю маральнай шкоды. Калі наймальнік не выконвае рашэнне суда, то звяртайцеся да судовых выканаўцаў. Адстойвайце і змагайцеся за свае правы, бо нягледзячы на беззаконне ў краіне, у выпадках з аднаўленнем на працы суд часта ўстае на бок звольненага працаўніка. Дзякуй за вашу ўвагу, падпісвайцеся на канал і стаўце падабайкі. Да новых сустрэчаў!